47 пашкоджанняў выяўлена падчас першага этапу планавых праверак цепласетак у Магілёве. Усе ліквідаваны. За рамонт гарадскіх цеплавых сетак адказваюць адразу некалькі арганізацый, кожнай свае функцыі. Ад іх узаемадзеяння залежыць камфорт спажыўцоў. Каго пытацца па гарачую ваду, ведае Алена Салаўёва. Алло, да, добры дзень. Да. Да, адсутствуе гарячая вада. У сезон праверак трубаправодаў дыспетчару прадпрыемства «Магілёўскія цепласеткі» раздаецца шэраг званкоў. Большасць з іх па адной прычыне няма гарачай вады. Мы должны былі 1 числа падаць. Уже 31 числа, мы уже вечером, уже по многім районам уже падалі. Стараемся даже раньше падаць, чтобы людзям было лучше. Гарачае водазабеспячэнне – праца, так бы мовіць, калектыўная. Галоўныя трубы, па якіх потым размяркоўваецца цяпло, на балансе магілёўскіх цепласетак. У савецкі час планавы рамонт гэтых сетак цягнуўся месяц. Сёння тэрмін скарацілі. На ўсё пра ўсё – 2 тыдні. Первых 2 дня весь этот вот участок отключенный поэтапно, поочередно, по каждой магистрали проводится пробным давлением. Обходы, выявляются повреждения. Потом в течение недели, полторы недели устраняются эти повреждения. Потом проводится повторное испытание. Вот здесь были раскопки, заменили участок порядка 20 метров участок тепловой сети. Магілёўскае прадпрыемства теплоэнергетики выступае ў ролі пасярэдніка паміж теплосетками і спажыўцом. На балансе теплоэнергетики свая сетка трубаправодаў. Папярэднія графікі рамонту рыхтуюць за год. Работы вядуцца ў прамежак паміж планавымі адключэннямі. На прадпрыемстве сцвярджаюць, што гарачае водазабеспячэнне могуць спыніць толькі на некалькі гадзін у момант падключэння. На 2016 год у нас по планам замена 23 километра 600 метров трубопроводов по городу Могилеву. Порядка 10 лет уже применяется эта технология, новая предизолированная стальные трубопроводы. Они, значит, по качеству долговечнее, и самое главное их достоинство – это уменьшение тепловых потерь. За апошнія 5 гадоў прадпрыемства за кошт замены старых труб на сучасныя скараціла цеплостраты на 7,5%. Дарэчы, па інфармацыі спецыялістаў, самыя старыя цепласеткі ў горадзе пракладзены яшчэ ў 60-е гады мінулага стагоддзя, але працуюць яны спраўна. Алена Салаўёва, Віталь Аляксеенка, навіны «Рэгіён».